Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем наш эфірны дзень. Працягнем мы яго з палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім. Добрый дзень, спадар Александр. Вітаю. Учора 14 снежня быў абвешчаны прысуд по так званай групе Тихановскага. Самому Сергею Тихановскому прысудзілі 18 гадоў зняволення узмоцненага рэжыму. Ну і далей там Статкевичу, Миколу Статкевичу 14 гадоў, Артему Сакаву 16 гадоў, Ігору Лосіку 15 гадоў. Пералічваць не буду ўсіх, тому что гэтая навіна была паўсюль учора, фактычна ва ўсіх сусветных СМІ. Такія лічбы, такія прысуды вялікія. Чаму? Вот у вас ёсць тлумачэнне? Ну, цяпер малыя тэрміны сур'ёзным праціўнікам рэжыму не даюць увогуле. Напрыклад, можна згадаць, што Віктару Бабарыку 14 гадоў далі. Але чым далей, тым болей гэтай жэсці, таму што, мне здаецца, тут ужо улады увайшлі ў смак, нават я гэта ўжо не рэпрэсіямі назваў бы, а проста расправай. Топчуць, дабіваюць, хочуць гэтых людзей згнаіць. І тут, я думаю, вялікі эмацыйны такі чыннік, таму што высокае начальство перажыло вялікі стрэс, вялікі страх, жах проста, калі тады вось летась у жніўні былі гэтыя масавыя пратэсты. І цяпер, натуральна, вось пануе гэта пачуццё помсты. За гэты страх, за свае фобіі, за тое, што пахіснуліся гэтыя крэслы, вось цяпер атрымліваеце па поўнай праграме. Але натуральна ёсць і рацыянальны разлік. Па-першае, гэта разлік на тое, што вось заканапацім цяпер гэтых харызматычных лідараў пратэсту надоўга, каб не вылезлі, таму што глядзіце, і Тихановскі быў такім харызматыкам, ездзіў, памятаеце, тады у траўні летась па ўсёй краіне, заводзіў народ. Яшчэ я падкрэслю, што гэта было на тле таго, што такая традыцыйная старая апазіцыя зноў пасварылася, цяпер ужо гэта ўсё забылася пасля бурных падзеяў. Але ж, памятаеце, адзіны кандыдат, пачалі там кожны коўдру ў свой бок цягнуць, потым пра байкот зноў завялі, гэту старую кружэлку паставілі. І раптам з'яўляецца Тихановскі, з'яўляецца Бабарыка, і адразу драйв у гэтай кампаніі з'яўляецца. Дык вось, такіх вось харызматычных людзей цяпер вырашана надоўга ізаляваць ад грамадства, нейтралізаваць, так бы мовіць. І Микола Статкевич, ён нібыта сам па сабе, ён каманду Тихановска не ўваходзіў, але яго да гэтай жа справы прышылі, але па сутнасці далі такі вялікі тэрмін, таму што Микола, падчас той кампаніі ён нічога не паспеў зрабіць, шчыра кажучы, зусім. Ён проста ішоў на дазволены законам пікет па зборы подпісаў. Вось яго тады павязалі. Але ж паколькі ў яго такая даўняя рэпутацыя вулічнага байца, як пісалі незалежныя медыі, такога завадатара пратэстаў, то яго таксама вырашылі надоўга заканапаціць. Ну, а ў выпадку Тихановска, яшчэ адзін штрых я дадам, думаю, што тут яшчэ і матыў асабістай помсты сваю ролю адыграў, бо Тихановскі, адрозна ад таго ж Бабарыкі, яны прыкладна ў адной вагавай катэгорыі, абодва тады ў траўні здаваліся вось нечаканымі і патэнцыйна небяспечнымі канкурэнтамі Лукашэнкі. Але Бабарыка, памятаеце, ён так інтэлігентна, культурна выказваўся, не чапляў асабіста правадыра палітычнага рэжыму, а вось Тихановскі, наадварот, ён, так бы мовіць, паліў напалмам. У гэтым сэнсе ён канкрэтна свае накіроўваў стрэлы ў галоўную мішень, і ён прыдумаў гэты крыўдны мем, памятаеце, калі з пантофлямі сталі людзі выходзіць на мітынгі. І вось як паказвае досвед, як паказвае гісторыя кіравання Александра Лукашэнкі, такіх рэчаў ён не даруе. І як толькі з'яўляецца магчымасць, ён адплочвае сваім крыўдзіцелям па поўнай праграме. Што мы убачылі на гэтым судзе.
Що ж таки, да, вы параўналі Бабарыку і Ціхановскага, але Бабарыку прысудзілі 11 гадоў, як вы слушна заўважылі, а Ціхановскаму 18. Гэта 14, толькі 14 Бабарыку. 14 і 18. Що ж таки, 4 гады, досыць сур'ёзная розніца. Що ж таки, можа яно у такім гістарычным некім такім разрэзе падаецца невялікім, але ў турэмным досыць сур'ёзная. І тут толькі справа того, что вайшлі ў раж, вот що ж таки судзілі Бабарыку значна раней. Ціснутая не тая сітуацыя, каб выходзіць цяпер на пратэсты вось у абарону там Ціхановскага ці іншых палітвязняў, і таму сапраўды рукі развязаны і ўжо тармазоў, здаецца, у гэтай улады няма. Але ёсць, я думаю, зноў жа я вяртаюся да нейкіх рацыянальных, калі можна тут казаць пра рацыянальнасць, пра іх логіку матываў. Глядзіце, чым страшнейшыя тэрміны, тым гэта даражэйшы тавар, калі мець на ўвазе нейкі патэнцыйны палітычны торг з захадам. А такія цыклы у нас былі пасля выбараў 2006 года, калі там Казуліна ды іншых пасадзілі, пасля выбараў 2010 года, калі, памятаеце, там схапілі Някляева, збітага Саннікава, там іншых, але потым Лукашенко пакрысе пачынаў гэтых людзей адпускаць, а Еўразвяз і Штаты здымалі там, ці ў выпадку Штатаў замарожвалі свае санкцыі, і зноў надыходзіла фаза замірэння. Я думаю, ёсць такія сімптомы, вось некаторыя хады, заявы і намёкі міністра Макея, і ёсць злівы пра ягоныя закулісныя нейкія прапановы палякам у прыватнасці. Улада беларуская ўжо зандуе глебу на прадмет таго, каб неяк зноў пашукаць агульную мову з Еўразвязам ды Штатамі, таму што натуральна дыскамфортна Лукашэнку і ад санкцыяў заходніх, і ад таго, што з іншага боку Масква таксама падціскае, бо ёсць прыкметы таго, што Пуціну не вельмі падабаецца вось гэты варыянт новай канстытуцыі, які хоча прасунуць праз рэферэндум Лукашенка. Дакладней, Масква, напэўна, хоча ўсё ж транзіту ўлады, бо для яе гэта ўжо занадта таксічны партнёр. Так што няўтульна Лукашенку, няўтульна гэтай вось кіроўнай вярхушцы, і лепей было б зноў размарозіць заходні вектар. Канешне, да рэферэндуму будуць толькі гайкі заціскаць. Мы бачым, што зноў ператрусы, зноў людзям, якія засвяціліся ў апазіцыйнай дзейнасці, там даюць нейкія паперкі падпісваць, каб яны нікуды не высоўваліся. Перад рэферэндумам, карацей, ідзе зачыстка. Вось пасля рэферэндуму з'явіцца, па-першае, патрэба прадаць гэту новую канстытуцыю. Лукашенко ж і цяпер вось паўтарае, што глядзіце, яны там хадзілі, крычалі перамен, дык вось мы даем перамен. Натуральна, зусім інша хацелі тыя людзі, якія выходзілі на пратэсты, але хочуць вось прадаць гэту асятрыну не першай свежасці, так бы мовіць, за нейкі рух у бок дэмакратызацыі. Плюс палітвязні. Так што спрабаваць завязаць вось гэтую гульню з захадам рэжым, натуральна, паспрабуе. Іншая рэч атрымаецца ці не. Мы пазней троху вернемся да гэтай тэмы завязвання, так бы мовіць, стасункаў з захадам. Я яшчэ вярнуся да тэмы прысуду і прычынаў яго жорсткасці. Глядзіце, калі ізноў-такі параўноўваць Бабарыку і Ціхановскага, Бабарыка меў вялікую падтрымку, вельмі шмат подпісаў было за яго сабраныя, і Ціхановскі, подпісаў за яго не было сабранае, але судзячы па тым, колькі людзей прыходзіла на яго сустрэчы, якія ён ладзіў па ўсёй Беларусі, як вы слушна адзначылі таксама, ён таксама карыстаўся вялікай падтрымкай. Але тут адзначаюць асобныя аналітыкі, што гэта была падтрымка тых людзей у Ціхановскага, які спрадвеку лічыўся электаратам Лукашэнкі. І вот помста нібыта за тое, што Лукашэнкаўскі, ладно, Бабарыка, ён забраў там нейкіх айцішнікаў, гэты сярэдні клас, які ніколі Лукашэнку не любіў, хоць і маўчаў, а гэта тут забраў, вот можна сказаць, электарат Лукашэнкаўскі, сволач такая.
Ну так, я думаю, что правадыр палітычнага рэжыму адчуў, гэта было для яго хваравіта, што залез на ягонае электаральнае поле, нахабна вось гэты відэаблогер. Сапраўды, бо ён даваў мікрафон простым людзям, і яны секлі там у вочы праўду матку. Дарэчы, вось зноў жа хачу падкрэсліць, як многа значыць стылістыка, уменне знайсці патрэбныя словы, бо гэта вось традыцыйная апозіцыя, яна шмат гадоў нейкія вось нібыта правільныя казала лозунгі пра дэмакратыю, пра шлях у Еўропу, але гэта многіх не чапляла. А вось Ціхановскі знайшоў тую мову, як у свой час і Лукашенко, дарэчы. Лукашенко быў таленавітым папулістам. Гэта цяпер ён ужо растраціў сваю харызму, растраціў сваё палемічнае майстэрства. Мы гэта па апошніх інтэрв'ю заходнім медыям бачылі, калі ён правальваўся, зусім правальваўся. Дык вось, Ціхановскі вось менавіта знайшоў такую стылістыку, якая чапляла людзей, зваротную связь знайшоў. Лукашенко ж, малады Лукашенко, таксама любіў хадзіць у народы, тады сапраўды яшчэ маглі да яго нейкія бабулькі дакрануцца там, як на святога глядзелі. Дык вось, я думаю, што так, Лукашенко, кіроўная вярхушка, яны адчулі ўсю небяспеку вось гэтай стылістыкі Ціхановскага, таго, што ён умее заводзіць масы, і таму яго зрэзалі на самым узлёце, так бы мовіць. Як вы заўважылі, ён не здолеў нават за сябе сабраць подпісы, але, глядзіце, трыумфальная кампанія ягонай жонкі Ціхановскай, гэта таксама дзейнічала, канешне, харызма Ціхановскага. Ён жа нейкі час і дапамагаў, дарэчы, за яе збіраць подпісы, пакуль яго не звінцілі на пікеце ў горадні. А потым ужо, так бы мовіць, вось тая энергія, тая харызма, яна дапамагала і Ціхановскай, таму што, кладучы руку на сэрца, згадаем, як сцябалася афіцыйная прапаганда на пачатку, калі там першае інтэрв'ю давала Святлана Ціхановская. Ну і, што, маўляў, двух слоў не можа звязаць, вот там ёй бы котлеты толькі смажыць і ўсё такое. Таму яе і зарэгістравалі, дарэчы, гэта адзін з невялікіх праколаў рэжыму быў. Думалі, што вот мы яе размажам па стенцы, будзе над кім пасцябацца. А тут, бачыце, атрымалася зусім іначай. І, дарэчы, вось, Зміцер, я падумаў пра тое, што, магчыма, гэты жорсткі, вяртаюся да вашага пытання, жорсткі прысуд Ціхановскаму, гэта яшчэ такая ускосная помста за фенаменальны поспех ягонай жонкі, бо яна стала дэмакратычнай лідаркай, яна раз'язджае па свеце, з ёй усе аж да самога Байдена сустракаюцца, яшчэ будуць сустракацца. Ну, а Лукашенко куды? Ён толькі да Пуціна або ў Крэмль, або ў Сочы можа злётаць, да і тое Пуцін апошнім часам яго стараецца трымаць на дыстанцыі, там яны неяк праз скайп ці праз што пераважна перамаўляюцца, і нават гэтыя саюзныя праграмы нібыта эпахальныя падпісалі па відэасувязі, што ўжо зусім анекдатычна выглядала. Зараз я вот да тых магчымых там спробы наладзіць перамоваў, гэтых заяваў Макея пра тое, што калі санкцыі будуць працягвацца, то мы тут страцім сваю незалежнасць. І у панядзелак да нас у студыю прыходзіў ваш калега, палітычны аглядальнік польскага выдання «Дзеннік газета Правна» Міхал Патоцкі. І калі я яго спытаўся наўпрост, як ён лічыць, ці пойдзе Варшава, якая, ну, фактычна найбольш апошнім часам пацярпела ад дзеянняў беларускага рэжыма, на перамовы з Мінскам, ён сказаў: пойдзе, не будзе в авангардзе, але калі будзе прынята на захадзе рашэнне ўсё ж такі з той ці іншай нагоды распачаць дыялог, то пойдзе. Так вось, вашыя прагнозы, наколькі ўсё ж такі гэта рэальна? Я ўжо сказаў, што такія цыклы сварак вельмі моцных і потым замірэннем з захадам у рэжыму былі, і адпаведны досвед маецца. Але вось ці пашэнціць гэтым разам зноў ужыць тую ж матрыцу, вось гэта вялікае пытанне, таму што абодва бакі зайшлі значна далей, чым гэта было раней. З аднаго боку, і рэжым, мы вось толькі што абмяркоўвалі гэтыя прысуды, якія адным словам сленгавым можна назваць як жэсць
это жесть просто такая, такой вочы на лоб вылазить. Ну, немагчыма было яшчэ, кладучы руку на сэрца, год-паўтара гады таму, ведаючы ўжо нібыта добра гэты рэжым, ягонага правадыра, ўсё ж такой жесці, я думаю, ніхто з нас не чакаў. Лукашенко, вось ведаеце, ягоны феномен у тым, што ў 21 стагоддзі, вось нібыта такое культурнае, цывілізаванае стагоддзе, высокія там тэхналогіі, гуманізм там і ўсё такое, а ён, грубо кажучы, пачаў ужываць вось такія з самага пачатку, дарэчы, успомнім, як у 95-м годзе збівалі там і выкідалі з завальнай залы дэпутатаў Верховнага Савета, ён пачаў ужываць вось такія жорсткія, грубыя сярэднявечныя метады, і грамадства і ўвесь свет цяпер ужо ўбачылі, што гэта працуе. Нават Ціхановская вось падчас адной з апошніх прамоў здзіўлялася, як гэта вось там група нейкіх людзей можа тэрарызаваць усю Еўропу. Аказваецца, вось гэта можна, гэта працуе і ўнутры краіны, і на міжнароднай арэне, да пэўнай ступені, канешне. Вось. Так што у гэтым плане беларускі рэжым зайшоў далёка, ніколі не было столькі палітвязняў, а насамрэч іх значна болей, чым паводле падлікаў праваабаронцаў. І Захад, з іншага боку, ён ужо патрапіў у гэту каляіну санкцый, ён абвесціў Лукашэнку нелегітымным, і цяпер адкруціць назад без страты твару таксама вельмі, вельмі цяжка. І разам з тым, вось глядзіце, ужо 5 пакетаў, так, прынята, 5 пакетаў санкцый. Разумееце, вось 5 разоў сцебанулі дубцом. Але ад гэтага, моршчыцца беларускі рэжым, але ён не падае, не здаецца. Наадварот, у яго з'яўляецца болей злосці, і мы бачым, што, па-першае, ён патрушчыў ужо грамадзянскую супольнасць, патрушчыў медыі, і потым, што б ні казалі, канешне, мусіць афіцыйны Мінск болей прытуліцца, мацней прытульвацца да Расіі. Кажуць, вось, што так ці іначай Лукашенко ён прарасійскі і гэтак далей. Ну, але ж згадаем, калі ў яго быў заходні вектар, вось асабліва пасля 2014 года, калі ён падняўся на тым, што ён дыстанцыяваўся ад расійскай агрэсіі супраць Украіны, ён спрытна манеўраваў, і сюды Меркель прылятала, ось, а потым можна нават згадаць, на пачатку 20-го пайшлі праз акіян, гэта было падчас чарговай нафтавай вайны з Расіяй. Таму у геапалітычным плане зусім былі іншыя часы, была магчымасць манеўраваць у Лукашэнкі. Цяпер магчымасці такой няма, і ён хоцькі-няходзькі падпісвае гэтыя вось саюзныя праграмы, згаджаецца на ўзмацненне расійскай вайсковай прысутнасці ў Беларусі, дэ-факта Крым ужо прызнаў, транзіт на Расію пераводзіць і гэтак далей. І таму, кладучы руку на сэрца, нельга заплюшчваць вочы на тое, што санкцыі таксама падштурхоўваюць Лукашэнку глыбей у двукосці інтэгравацца з Расіяй, а насамрэч, канешне, здаваць кавалкі суверэнітэту. Вось кажуць, што гэта ж усё ж такі не механічны працэс, гэта залежыць ад волі беларускіх уладаў. Разумееце, але калі, вось, я думаю, спрабую сканструяваць логіку Лукашэнкі, калі ён разважае, што лепей, канешне, і стаць расійскім губернатарам гэта кепска, але якая альтэрнатыва? Адкруці тут гайкі, дай магчымасць дэмакратычных пераўтварэнняў, дык цябе ў Гаагу павязуць потым праз нейкі час. Дык лепей ужо расійскім губернатарам стаць, чым у Гаагу паехаць з яго гледзішча. Так што сітуацыя вось такая, што сапраўды цяпер пагрозы суверэнітэту рэзка ўзраслі. Я думаю, што частка заходніх палітыкаў таксама ўжо, вось, прыняўшы гэтыя 5 пакетаў і бачачы, што галоўны візуальны эфект гэта ўштурхоўванне Беларусі ў Расію, яны таксама, магчыма, ўжо чухаюць патыліцу і думаюць, што можа неяк паспрабаваць усё ж такі падштурхнуць рэжым да саступак і завязаць нейкі дыялог. У прынцыпе, дыпламатыя яна ў любой сітуацыі, нават калі ідзе вайна, яна павінна шукаць магчымасці для перамоваў і для дыялогу, на тое яна і дыпламатыя. Але тут я зноў жа вяртаюся да сваёй тэзы, што бакі далёка занадта зайшлі. Разумееце, раней Лукашенко мог дазволіць сабе выпускаць партыямі гэтых палітвязняў і нават нібыта рабіць маленькую такую адлігу. Умоўную, але ж мы з вами памятаем. Мы і тады, канешне, не былі абласканыя рэжымам, але ж медыі працавалі ў краіне, на нейкія нават прэс-канферэнцыі можна было хадзіць, і таму ж Лукашенку нават задаваць пытанні. А цяпер медыі проста выштурхнутыя з краіны. І ў іншых сферах ўсё тое самае, поўны разгром.
Так что Лукашенко цяпер просто ось у гэтай сітуацыі, калі ён убачыў у 20-м годзе, колькі людзей ім незадаволена, і ён жа разумее, чтоб ён не казаў, што гэта незадавальненне нікуды не падзелася. Так, людзі баяцца выходзіць на вуліцу, баяцца лайк паставіць не той у Фейсбуку, але яны просто сціснулі зубы. Любові да рэжыму ў іх не дадалося, як вы разумееце. Дадалося ў многіх ненавісці, скажем, наўпрост. І ў гэтай сітуацыі пачаць выпускаць палітвязняў, пачынаць хаця б нейкую такую у гамеапатычных дозах лібералізацыю умоўную Лукашенку страшна. Ён ужо баіцца, што пойдзе зноў працэс, будзе другая беларуская рэвалюцыя, і таму ён у такім апынуўся, ведаеце, заганным, зачараваным коле вось гэтых рэпрэсіяў. Як кітайцы кажуць, можна ўскочыць на тыгра, але паспрабуй з яго саскочыць. Ён вось цяпер вярхом на гэтым тыгры рэпрэсій, і так ужо, мусіць, будзе да сканчэння яго кіроўнага веку. Ну, да ўсяго вы некалькі разоў згадалі тое, што ўсё ж такі былі ўжо такія перыяды ў гісторыю напружанасці, потым замірэння і гэтак далей, але да вось гэтага менавіта перыяду напружанасці заўсёды Захад мог пры жаданні сказаць: ну да, дрэнна, рэпрэсіі, збівалі, ўсё это ай-яй-яй-яй, мы тут вельмі моцна з гэтай нагоды перажываем, але гэта ўсё ж такі ўнутраная справа. Таму, ну, трэба шукаць нейкія шляхі. У дадзеным выпадку мы маем, што перайшлі, вось як вы кажаце, межы, але перайшлі да той ступені, што стварылі пагрозу грамадзянам Еўрасаюза. Той же самы самалёт Ryanair, тая ж самая сітуацыя на мяжы, і гэта зусім іншая сітуацыя, як мне падаецца, ўсё ж такі. Безумоўна, тут ужо, ведаеце, перастаў адчуваць нейкія чырвоныя рысы, нейкія берагі сам беларускі рэжым. Яго панесла, так бы мовіць, і сапраўды вось два былі такія наймацнейшыя раздражняльнікі для еўразвязу. Гэта, па-першае, пасадка самалёта Ryanair, і, па-другое, вось гэты міграцыйны крызіс. Гэта ўжо сапраўды тыя сітуацыі, калі пад пагрозу была пастаўлена бяспека самога еўразвязу, бо ляцеў самалёт з Афін у Вільню, з адной краіны ЕС у іншую, і раптам яго, вось як там на захадзе перакананы, пірацкім чынам саджаюць у дыктатуры ў гэтай і выцягваюць адтуль чалавека, з якім трэба расправіцца. Ну, потым яго іншы лёс атрымаўся, але дзеянне было такое. Натуральна, Еўропа стала на вушы, і, дарэчы, звычайна ж санкцыі яны вельмі доўга ўзгадняюць, а вось гэты пакет за самалёт, умоўна кажучы, яго вельмі хутка прынялі, бо зачапіла за жывое, на балючы мазоль еўразвязу наступіў беларускі рэжым. І гэтак жа ў сітуацыі з мігрантамі, таму што гэта зноў жа ўжо пагроза самой Еўропе, і таксама мы бачым, што рэакцыя даволі моцная, нечаканая, дарэчы, для рэжыму, і таму ён мусіў адступіць у выніку. Сапраўды, некалі, вось зноў жа згадаем той перыяд, калі ўжо там ведомства Макея і сам Лукашенко, відаць, лічылі, што яны Бога за бараду ухапілі, вось і нарманскі працэс тут, калі ласка, ў Мінск прылятаюць Аланд і Меркель, ён ёй букет там тюльпанаў, здаецца, нейкіх уручаў. І увогуле ўжо пачалі трубіць, што мы тут новы хельсінскі працэс запусцім, што ператворым Беларусь у новую Швейцарыю, і гэтак далей ужо луналі у аблоках вось на гэты конт. І цяперашняя сітуацыя, калі не проста дыктатурай называюць рэжым, а крыніцай рэгіянальнай бяспекі. Таму, сапраўды, тут рэжым, можа б, ужо трошкі ўсё і сцішылася, потому что масштаб рэпрэсій ўсё ж такі цяпер не той, ужо так сотнямі не хапаюць і тысячамі нават на вуліцах, бо няма каго ўжо болей хапаць. А вось гэтыя трыггеры, як цяпер модна казаць, пасадка самалёта і міграцыйны крызіс, і што яшчэ заўтра там можа учудзіць беларускі рэжым. Вось гэта, канешне, прыцягвае увагу да сітуацыі ў Беларусі, не дае Еўропе і штатам пра гэта забыцца. А вось гэта ваяўнічая рыторыка беларускіх уладаў
ўжо і супраць Украіны і гэтак далей, яна толькі падагравае гэту рэгіянальную напружанасць. Я вот да расійскага накірунку звярнуся, яшчэ раз прыгадаем гэтыя словы Макея. Ну вот калі ўсё ж таки іх пачытаць рэальна, то так перакласці с этой мовы больш-менш дыпламатычна, яны гучаць так: калі вы не здымеце свае санкцыі, то мы возьмем вот так і аддадзім сваю незалежнасць і суверэнітэт краіны России. І подумайте там на захадзе, вот ці трэба вам, каб мы аднеслі і паклалі ў ногі Пуціну нашу незалежнасць. А чаму захаду павінна клапаціць незалежнасць Беларусі? Мне падаецца, што яны ўжо і раней-то так называлі Беларусь у прынцыпе так сумнеўна незалежнай дзяржавай, так, марыянеткай России, а пасля апошніх падзеяў і гэтых заяваў Лукашэнкі апошніх і наконт Крыма, і наконт Украіны і ўсяго астатняга, падпісання картаў, увогуле ў іх перакананне, што тут незалежнасці засталося нават можа не на 3 дня, а меней. Ты чаго яны павінны тут нешта клапаціцца, пачынаць з гэтай нагоды перамовы, каб я і Беларусь не страціла незалежнасць? Ну, ўсё ж такі, пры ўсім пры тым, па-першае, хоць Макей і займаецца такім лёгкім шантажом, скажем гэта так, але, па-першае, і само беларускае начальство надта не паспяшаецца здаваць краіну, таму што яны тут добра ўсе уладкаваліся, і, як я ўжо казаў, статус расійскага губернатара гэта зусім не тое. Сёння ты губернатар, а заўтра, як некаторых тамтэйшых губернатараў, могуць і у кайданкі, і ў турму пасадзіць. Ці просто на пенсію адправіць і ўсё. А той самы Лукашенко, ён жа шчыра казаў у інтэрв'ю, здаецца, Дмітрыю Гордону, што вось я прачнуся, я не прэзідэнт, і што мне рабіць тады з раніцы? Сапраўды гамлетаўскае такое пытанне. Вось. Так што, я думаю, і Лукашенко не рвецца ў губернатары, і Макей, і іншыя чыноўнікі разумеюць, што можа ім і не знайсціся месца, там з Москвы прыедуць, і навошта той МЗС увогуле, калі ўжо няма незалежнай Беларусі. І прыдворны бізнес разумее, што расійскі бізнес, ён болей зубасты, агрэсіўны, ён прыйдзе і тут усё адцісне, груба кажучы. Таму і гэтыя вось эліты, яны не надта рвуцца ў Расію, будуць упарціцца і будуць выслізваць. Гэта першы момант. Па-другое, ўсё ж такі захаду не вельмі хочацца, каб танкі Пуціна стаялі на заходнім Бугу, каб тут іскандеры вось даставалі адсюль да Варшавы і гэтак далей. Так што я, і галоўнае, захад жа убачыў патэнцыял беларускага народа летась, і аддаваць гэту краіну, у якой народ у прынцыпе гатовы да дэмакратыі, гатовы да еўрапейскіх стандартаў жыцця, што паказалі леташнія падзеі. Ён хоча гэта ўсяго. Ну і здаваць такую краіну, гэта было б вельмі неабачліва. Таму я думаю, што ўсё ж такі на захадзе ёсць інтарэс, ёсць інтэнцыя да таго, каб спрыяць захаванню незалежнасці Беларусі. Але вы маеце рацыю ў тым плане, што найперш пра гэта трэба думаць самім беларусам. Канешне, лёгка пра гэта казаць, сітуацыя такая жорсткая, што просто ў краіне цяпер, канешне, немагчыма, якія планы не прыдумвалі гэтыя замежныя штабы, цяпер арганізаваць нейкія масавыя выступы, пахіснуць рэжым немагчыма. Ну, але я яшчэ раз падкрэслю, і сацыялогія незалежная гэта паказвае, што незадаволенасць, пратэставыя настроі, яны нікуды не падзеліся. І гэты патэнцыял, гэта велізарны народны патэнцыял, які ўсё ж, я думаю, я аптымістычна гляджу ў перспектыву, я веру, што Беларусь застанецца незалежнай, і у патрэбны момант беларускі народ тут скажа сваё слово. Гэта ўжо не тыя людзі, зусім не тыя людзі, якія некалі ў 94-м годзе, ностальгуючы па Савецкім Саюзе, абралі Лукашэнку, які абяцаў вярнуць іх у светлае мінулае. Ужо тога пакалення збольшага няма, і цяпер, вось, як гэта не сумна, як гэта не драматычна, фактычна пакаленне дзяцей расплочваецца вось за тую гістарычную памылку сваіх бацькоў. Хоць тады таксама былі розныя людзі, і былі людзі, якія змагаліся за незалежнасць, за еўрапейскі шлях Беларусі, ну, але не хапіла тады крытычнай масы.
Спадар Александр, сёння у мяне в эфіры быў Ярослав Романчук, які мы разважалі на яго любімую тэму, гэта стварэнне рэжымам пры дапамозе калег з атачэння расійскага рэжыма, розных схематозных, кантрабандных і гэтак далей схем уходу ад санкцый і ўсё. І вот па словах Романчука, што санкцыі прыводзяць да таго, што дзякуючы вось гэтым сім схемам, офшорам і ўсяму астатняму, гэтаму схематозу, як кажа Романчук, дразды і калядраздоўскія, прыдраздоўскія структуры, прадпрыемствы, арганізацыі толькі багацеюць, і чым большыя, мацнейшыя санкцыі, тым больш багацеюць. Так і гэтыя контрсанкцыі былі таксама скіраваныя для того, каб можна было ладзіць вот это ўсе схематозы. Атрымліваецца такая дзіўная сітуацыя. Вот, калі браць з гэтага пункту гледжання, так чым большыя санкцыі, тым больш заробяць на схематозе вот усе гэтыя прыбліжаныя да карыта, як кажуць. Шушыны тады адказнасць за заклікі да санкцый уводзяць? Ну вось якраз тое, што Лукашенко падпісаў гэты закон там до 10 ці до 12 гадоў, нават калі гэта з выкарыстаннем службовага становішча, жорсткі, карацей кажучы, закон накіраваны супраць тых, хто заклікае да санкцыяў. Гэта якраз сведчанне, на мой погляд, таго, што якія схематозы не прыдумвае, ўсё ж такі гэтыя санкцыі муляюць, яны дыскамфортныя. Так што, так, вялікі досвед напрацаваны, як ад іх сыходзіць, і хтосьці будзе грэць рукі на новых нейкіх ценевых схемах, але ўсё ж таки я думаю, што не ў захапленні і той самы прыдворны бізнес, таму што там даводзіцца і актывы перапісваць і ламаць галаву, як там праз расійскія банкі, праз нейкіх пасярэднікаў нейкія аперацыі рабіць, а пасярэднік сваю долю возьме. Таму я не думаю, што ў захапленні вось гэта бізнес-эліта, набліжаная да кіроўных колаў. І, дарэчы, увогуле, гэта ўжо трошкі іншая тэма. Унутры самога рэжыму ўсё неадназначна. Я думаю, нават у асяроддзі сілавікоў не ўсе такія там садысты, якія асалоду ад збіцця, ад рэпрэсіяў, ад катаванняў атрымліваюць. Там таксама розныя людзі, і яны думаюць пра тое, што раптам улада зменіцца, не хочацца жысці пад суд. А загады выконваць трэба. А куды падзецца, калі ў цябе там крэдыт, кватэру табе далі за кошт гэта і гэтак далей. Я не думаю нават, што ўся вертыкаль у такім захапленні цяперашняй палітыкі ад таго, што ўжо зусім эта кіроўная вярхушка сарвалася з катушак, і як мы ўжо абмяркоўвалі, не ведае берагоў, не бачыць нейкіх чырвоных рысаў. Таму і ўнутры сістэмы гэта адзін з чыннікаў, які яе падточвае. Я думаю, што у многіх там, у гэтых вось элітах, у вертыкалі няма вялікага захаплення ад таго, што цяпер робіцца. Ну, але запас трываласці ў рэжыму яшчэ ёсць, і ён, я думаю, пакуль што немалы. Ну, не ведаю, там думаюць яны пра тое, там не думаюць, там што іх там турбует. Тым не менш, з'явілася паведамленне, што генпракуратура будзе абскарджваць прысуд Ціхановскаму, таму што па меркаванню генпракуратуры мала яму далі. Трэба не 18, а 20 даць. Так што, а суддзі вот прысуджаюць. І гэта ж, як слушна заўважыў Алексей Лявончык, не там хлопцы там з унутраных войскаў, МАПу ці яшчэ дзе, якія там, можа быць, ведаеце, там сярэдняя адукацыя абмяжоўваюцца і не вельмі-то думаюць пра это. А тут людзі з вышэйшай адукацыяй, яны свядома робяць, ведаюць, што робяць. Ну, так, тут бачыце, сапраўды сістэма, вось, ну, ведаеце, а ўзяць Нямецчыну часоў вядомага там правадыра, таксама, здаецца, адукаваная, прасунутая еўрапейская краіна, і там людзі былі не нейкія дзікія, а, бачыце, дапусцілі вось такое ў свой час. Сістэма, яна... Вось калі такія вось парадкі ўзнікаюць, гэта страшная рэч. Людзі становяцца вінцікамі і выконваюць загады, што б там яны ў душы не думалі.
гэта сапраўды такая сітуацыя, калі вось грамадства становіцца расколатым. Учора яшчэ былі суседзямі, адзін там у міліцыі працуе, а іншы там можа айцішнік, а сёння яны па розныя бакі барыкад, сёння яны ворагі. І я думаю, што калі адбудуцца ў краіне вось сапраўдныя перамены, гэта будзе асобная цяжкая задача, таму што з аднаго боку ёсць людзі, якія вось дзейнічаючы па загаду зверху зрабілі сапраўдныя злачынцы, і іх трэба судзіць. А з іншага боку, вось ілюстрацыя, напэўна, таксама мусіць быць прадуманай, таму што чыноўнікі патрэбны любой сістэме, дасведчаныя чыноўнікі таксама. Гэта будзе вялікая грамадская праблема, таму што сацыялогія незалежная паказвае, што адсоткаў 20 ці 25 гэта так званыя ябацькі. І што іх у Курафаты ж не павязе новая дэмакратычная ўлада гэтых людзей. Трэба будзе знаходзіць неяк з імі агульную мову. Ну гэта ўжо іншая трошкі тэма. Да, гэта іншая тэма і, відаць, для іншага ўсё ж такі часу. Дзякуй вялікі. Александр Класкоўскі, Зміцер Лукашук былі з вами в эфіры. Слухайце і глядзіце нас, беражыце сябе.